Вітаю, паважанае гаспадарства. Сёння я хацела б трошкі такое размоўнае відэа без нейкіх дастатковых крыніцаў, проста паразмаўляць з вамі, параздумваць і, можа быць, проста ўзняць такі дыскурс. Было б вельмі карысна і цікава пачуць, што вы думаеце на гэты конт. І тэма, якую я сёння хацела бы абмеркаваць, гэта самапрэзентацыя беларусаў, а можа быць, хутчэй, то, як мы самі сябе прэзентуем нават перад сабой самімі, як мы сябе разумеем, што мы лічым нашай спадчынай культурнай, беларускай, на чым будуецца нашая свядомасць, на чым будуецца наша існасць. І мне здаецца, тут ёсць некалькі такіх праблемных аспектаў. Менавіта гэты аспект я сёння хацела бы абмеркаваць. І першае, што з'яўляецца для мяне цікавым, я яшчэ не ведаю, якім чынам мы можам скарыстацца. Гэта проста такая заўвага з майго боку, якая, мне здаецца, патрабуе, можа быць, вывучэння. Можа быць, нехта ўжо нешта на гэты конт пісаў, я буду рада, калі вы мне параіце. І так, я заўважала, што вельмі часта менавіта нейкая рэлігія, яна з'яўляецца такім звязуючым звяном для нацыі, так як і мова і нейкія іншыя рэчы. І беларусы на самой справе маюць пэўную праблему на гэты конт. Калі, напрыклад, ёсць каталіцызм, які апанаваны палякамі, тое самае праваславие і рускія, мы знаходзімся паміж гэтымі двума краінамі, якія ў розныя часы сябравалі з намі, так скажам, у склад якіх мы ўваходзілі па розных прычынах, але тым не менш мы не можам сказаць, што беларусы як народ, як нацыя з'яўляюцца альбо каталікамі, альбо праваслаўнымі. Таксама у нас яшчэ існавала уніяцкая царква, але яна скончыла сваё існаванне, так скажам, і не была такой распаўсюджанай, як у нейкія там пэўныя часы. Зараз мы ўжо не знойдзем гэтага. З гэтай нагоды, канешне, таксама паўстае праблема. Можа быць, вы таксама сустракалі такую ідэю, што беларус альбо рускі, да, альбо каталік. То бок таму, якой мовы, не якой мовы, якой рэлігіі, якой веры ты прытрымліваешся, то ў такім культурным асяроддзі, у такім цэннасным, каштоўнасным асяроддзі ты знаходзішся. І калі ты каталік, гэта будзе нейкі польскі ўплыў пэўны, а калі ты праваслаўны, то рускі. І калі я больш-менш там сачыла за іншымі беларусамі, можа быць, тут я не зусім дакладна выкажуся, але мне здаецца, што беларусы, калі ўжо нешта і ўзгадваюць, як нешта такое страчанае, але з'яўляецца фармуючым для нацыі, то яны хутчэй згадваюць паганства. Яны звяртаюцца да ідзеяў нейкіх сваіх асабістых багоў. Напрыклад, Зюзя, да, які там усплывае ў нас пад Новы год, і людзі любяць яго прыгадваць. Альбо вялікая на самой справе ёсць цікаўнасць да нячысцікаў, якіх мы можам аднесці да беларускіх, нейкая пэўная цікаўнасць да фальклору апрацаванага, які зараз там ёсць некалькі мастакоў, напрыклад, у інстаграме, якія перамалёўваюць гэтых нячысцікаў, дзелаюць гэта файна, дзелаюць гэта класна. І менавіта гэта з'яўляецца такім ядром, якое можа аб'яднаць нас, бо менавіта гэтая міфалогія, ў адрозненні ад каталіцызму альбо праваславія, яна з'яўляецца уласна нашай. Другі тэйк, які я хацела бы разгледзець з гэтай нагоды, гэта тое, што беларусаў лічаць дзецьмі партызанаў. Мне здаецца, я не люблю гэта, шчыра скажу. Я не люблю, я не разумею гэтага. Па-першае, таму што это цікае пэўную вельмі вялікую частку нашай гісторыі, бо ў нас ёсць вельмі шмат годных сторонак у гэтай нашай гісторыі да гэтых часоў, да часу сусветнай вайны. З таго ж я хацела бы дадаць, што мне здаецца, нашым сучасным уладам ім вельмі карысна выкарыстоўваць менавіта гэтую ідэю, таму што яна сапраўды узвышае гэты час, яна робіць нас часткай савецкага народу, яна адмаўляе нам у існаванні ўласнай нацыі, уласных поглядаў, уласных жаданняў, якія могуць адрознівацца ад жаданняў, напрыклад, Масквы. І з аднаго боку, канешне, мы не можам адвяргаць гэты досвед, мы не можам адвяргаць тое, што сапраўды партызанскі рух быў вельмі тут распаўсюджаны, але таксама мне б хацелася, каб мы больш разнастайна глядзелі на яго і глядзелі на яго, можа быць, больш справядліва. Таму што ўзвышаць яго это таксама не можа быць справядлівым да ўсіх іншых бакоў таго жыцця таго часу. І, напрыклад, я першы раз, на хвіліначку, я ніколі раней не сустракалася з ідэяй, што партызан можна разглядаць не ў пазітыўным кантэксце, бо звычайна ў школе гэта препадаецца як сапраўды гераічныя подвігі, якія не маюць ніякіх негатыўных бакоў. Але пасля мне трапіла ў рукі, а хутчэй я ёй спампавала на тэлефон, канешне, кніга Мацея Сінёва, я не памятаю дакладна якая, але он там распавядаў пра сапраўдныя бакі партызанскага руху, што часцей, ладно, не часцей, але рэгулярна, і такое мела месца, што для пэўных жыхароў нейкіх вёсак дзеянне партызанаў было таксама шкодным і было рабуючым, як і, напрыклад, дзеянне акупацыйных уладаў альбо уласных савецкіх уладаў, бо ўсе гэтыя людзі адмаўлялі гэтым людзям у магчымасці жыць сваё жыццё, жадалі перарабіць іх на ваенныя рэльсы.
І мне здаецца, гэта вельмі цікавым. Мне здаецца, гэта тое пытанне, якое нам яшчэ мы будзем мусіць яго пераглядзець, мы будзем мусіць яго вывучыць, но нават дрэнныя бакі, якія мы можам заўважыць, яны ўвогуле зробяць наш вобраз больш выпуклым, зробяць яго больш дакладным, больш раўнамерным. У тым плане, што калі вы лічыце, што вы толькі там заўсёды былі пушыстымі пусечкамі, то гэта не робіць вас цэласнымі, таму што ў любой цэласнай фігуры у яе мусіць быць два бакі, як мінімум, да, негатыўны і пазітыўны. І мне б таксама хацелася, каб мы дадалі ў наш уласны вобраз больш граняў. Трэці момант гэта, канешне, проста палітычны момант, які звязаны з складанасцю нашага разумення сябе ў свеце, дзе мы атрымалі назву Беларусь, а краіна, з якой мы гістарычна жадалі бы, можа быць, велічу, якой мы жадалі бы сябе асэнсаваць, атаясамляць. Гэта Вялікае княства Літоўскае, і назва літоўская, яна у шмат якіх недасведчаных людзей больш супадае і знаходзіць суадносіны з Літвой нынешняй. Хоць, канешне, я думаю, как беларусы любяць гарэць ад гэтага, я разумею. Але так, сапраўды мы трапілі ў гэтую пастку, як і на самой справе і шматлікія іншыя краіны, і гэта тое, з чым мы мусім тое, каб бароцца. Я не лічу, што мы павінны жадаць нейкай велічы Беларусі і прынамсі вярнуць сабе Беласток, вярнуць сабе Смаленск альбо вярнуць сабе Вільню. Я лічу, што ўжо гэты момант фармавання нацыяў, ён ужо пройдзены, і любое жаданне пераглядзець яго зараз будзе выглядаць рыхтык як вайна Расіі супраць Украіны, і мы так рабіць не павінны. Мы, я лічу, павінны сябраваць Літвой, прытрымлівацца з ёй вельмі добрых адносінаў, таму што сапраўды у нас звязаныя вельмі шчыльна дастаткова пэўныя перыяды гісторыі. Сталіца Літвы з'яўляецца для нас вельмі важнай, як такім пэўным цэнтрам развіцця беларускай культуры, беларускай у тым ліку свядомасці, жыцця вельмі вялікіх важных постацяў для беларускай культуры, увогуле для беларусаў як нацыі, яны звязаныя з Вільняй. І, канешне, мы не павінны губляць гэтай сувязі, мы павінны іх распрацоўваць. І мне здаецца, яшчэ трэба нам будзе разабрацца ў гэтым пытанні, бо калі нават паглядзець на гэта з боку Літвы, а не толькі з боку сябе любімых, мы заўважым, што, напрыклад, ім таксама балюча і страшна, што яны ў параўнанні з намі, хоць мы самі пра сябе думаем, што мы там маленькі народ і господи, што за неправда. Але Літва яшчэ менш, там прыкладна, мне здаецца, 3 мільёны насельніцтва, і ім страшна. Мне здаецца, супернічаць за гэта з намі, за гэту спадчыну, і у них, мне здаецца, нават гэты вопрос стаіць больш остра, бо калі адабраць у них ВКЛ, калі адабраць у них пагоню, калі адабраць у них Вільню, над чым сапраўды яны будуць будаваць сваю існасць. І мне здаецца, мы не маем права гэта рабіць, і мы маем глыбіню, мы маем шмат усяго, акрамя гэтага, на чым мы можам будавацца. Я не кажу адмаўляцца ад ВКЛ цалкам, нет, прызнаць, што мы там былі не адны, і окей, назва Літва будзе ваша, і пагоня будзе ваша, і Вільня ўжо гістарычна ваша, але мы можам перапрацаваць усё тое, што здарылася, мы можам выйсці з горду снятай галавой з гэтай сітуацыі і не запэцкаць сваю рэпутацыю, калі так можна, сваю ўласную рэпутацыю, не тое, якую зараз спэцкаюць ужо. Ну і давайце, калі ўжо я закранула гэта, апошнім тэйкам я распавяду гэтую історыю, абмяркуем, да, с вами эту ситуацию наконт того, что мы маленькая краіна. Мне здаецца, это просто такі велічэзны комплекс. Па-першае, канешне, ён дэкларуецца ўладамі, тому што, не ведаю, ці можна мне такое казаць? Можа быць, нейкім людзям жадалася бы больш кіраваць Расіяй, так, а не намі, а мы такі маленечкі параўнанні з імі, а таксама насельніцтва, якое ностальгуе па Савецкаму Саюзу, альбо, напрыклад, на мой погляд, гэта толькі мой погляд, якое лічыць, што русские наши братья, мы павінны там разам, і вось яны такія велічныя, а мы не. У них просто ёсць какой-то пэўны комплекс, яны заўсёды параўноўваюць сябе з імі, і на самой справе я не разумею, чаму мы ўвогуле мусім сябе з імі параўноўваць, нават з той нагоды, што яны не адзіныя нашы суседзі. І калі мы будзем проста глядзець на размер, ну это просто какой-то смех, бо вялікім размерам трэба ўмець працаваць з ім, і невялікія краіны таксама маюць моцныя эканомікі, таксама могуць развівацца, могуць быць шмат вектарнымі, могуць быць нават больш гнуткімі, і мне здаецца, гэта спрацуе на карысць Беларусі, што ў пэўным сэнсе, да, у нас уже трошкі там паспявала напрыклад, на 19-й год уладкавацца, і гэта было вельмі файна, і мы былі крутымі, былі класнымі, і мне здаецца,
Гэта нават ідэя, яна будзе такой падсумоўваючай тут напрыканцы, тое, што нам трэба больш паглынацца ў сябе, разглядзець у сябе нешта. Ты знаеце, как вот ёсць нават у псіхалогіі, што там кажуць не параўноўвай сябе з іншымі, ты заўсёды будуць людзі, якія лепш цябе ў нечым, у чым бы то там не ўзяць, да, любую твою цікавасць, любыя твои жаданні, будзе нехта хоць адзін чалавек прынамсі на свеце, які будзе лепш за цябе. То бок гэта ўвогуле нелагічная гісторыя параўноўваць сябе з некім, асабліва калі мы кажам пра такія не, я б сказала, экзістэнцыяльныя рэчы, мы кажам пра проста такія штукі як памер. Няўжо беларусы, якія мараць таксама быць краінай з вялікім памерам, яны хацелі бы прайсці тую гісторыю, якую праходзіць Расія, у тым плане, што мець гэтую каланіяльную імперскую гісторыю, мець гісторыю вот гэтых жудасцей, якія былі роблены. Да нас нельга неяк прыстасаваць выраз без царя в галаве. Мне здаецца, ужо адно гэта робіць нас не лепшымі, я не хачу параўноўваць, но робіць нас каштоўнымі. І ўжо робіць пэўную вот эту вот развілку, да, на жаль, не ведаю, вот як па-беларуску будзе, але вы гэту развілку паміж рускімі і намі, нават у разуменні свету, нават у разуменні ўлады, у разуменні суіснавання людзей у грамадстве. Таму мне бы хацелася бы проста сказаць, што я лічу, што у нас не можа быць ніякіх комплексаў, бо мы сапраўды выдатны народ, не лепшы. Мне не падабаецца ідэя, што мы нейкі лепшы, выдатны. Мне не падабаецца ўвогуле гэта нейкая градацыя альбо нейкія вот эти вот мы месцы нейкія дзелім, хто першы, хто лепшы. Ёсць вельмі розных шмат поглядаў на гэтую праблему. Можна быць лепшым у гэтым, у гэтым, у гэтым, у гэтым, старацца нарасціць гэта. І, канешне, галоўнае думаць пра дабрабыт свайго насельніцтва, а не тое, каб нейкія свае ўласныя амбіцыі развіць і атрымаць нешта асабіста для сябе. І я спадзяюся, беларусы, яны зразумеюць хутка каштоўнасць сваю, зразумеюць, што ўсё павінна быць трошкі іначай і зразумеюць, што нешта трэба змяняць і зразумеюць як і для чаго. Вялікі вам дзякуй за тое, што вы праглядзелі гэта відэа. Спадзяюся, што яно не было жорсткім і вам спадабалася. Пішыце, калі ласка, свае каментары, свае меркаванні, і я буду вельмі радая іх пачытаць.